Урывак з апавядання Янкі Маўра. Завошта чытальнік вучань 4 класа дзяржаўнай установы адукацыі Параслянская сярэдняя школа Лысенко Андрей. А мама тихим голосом рассказывая казки. Много казок. Тады уже Миша забывается и на барак, и на голод, и на все жахи, что отбываются навокал их. Найбольш урэзаліся ў памяць такія словы. Нічога, Мішачка, перацерпім усё гэта. Нас павядуць, паставяць на крыі яміна і будуць страляць. Але ты не бойся, гэта зусім не балюча. Стукне, нібы каменем. У цябе закружыцца галава, і ты заснеш. І ўсё. Памятаеш, як заснула Соня? Міша добра памятаў гэта. Памятаў, як яна хілілася. Усё ніжэй, ніжэй, і больш нічога не было. Ці так яно будзе з ім самім? Калі мама гаворыць аб гэтым так проста, так спакойна, то, пэўна, нічога страшнага няма. Мама ж ведае, што гаворыць.